Гэта наша Соніка. Гэта не той дрэнны жар, які бывае ад хваробу. Гэта добры жар, які ўсіх нас грэе. І каб гэта цягнулася як мага больш, мы вас запрашаем гэты жар з намі зваць. Як будзем рабіць? Канешне, будзем крычаць. Не жар. Давайте паспрабуем разам. Не жар, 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 не жар. Добра. Зараз будзе наша песня, а дзе крычаць, мы вам падкажам. Не жар. Вы готовы? Рисуемся! И погнали! Не жар! Не жар! Не жар! И гусей! Не жар! Не жар! Не жар! И яше! Не жар! Не жар! Не жар! И отошли! Не жар! Не жар! Не жар! Не жар!